Товарищ из Губовика позвонил, надо принять меры, займитесь ребенком. Где мама, мне объяснили, наверное, через неделю, как раз, когда пустили кого-то со мной сессию. Мою сям'ю мяне хотели со старэйшым сынам поставить у высокі сок, потому что я мела ў 20-м годзе позицию, якая адрозніваецца ад прынятай. Сёлета ўступілі ў сілу змены, якія пашырылі магчымасці дзяржавы ціснуць на бацькоў. Цяпер за тое, што бацькі прыцягваліся да адказнасці за распаўсюджванне экстрэмізму і прапаганду ці публічнае дэманстраванне нацысцкай сімволікі, могуць адабраць дзіця. Расказваем, як змены ў заканадаўстве значна пашырылі магчымасці дзяржавы адбіраць дзяцей у бацькоў і сталі інструментам палітычных рэпрэсій. Пасля пратэсту ў 20-м годзе бацькі, якія ўдзельнічалі ў мірных акцыях, зазналі ціск з боку органаў апекі, школы і дзіцячых садкоў. Так пагражалі забраць 5 дзяцей у сям'і Вольгі Залатар, цяпер асуджанай на 4 гады калоніі за адміністраванне дваровага чату. У тых, каго арыштоўвалі па палітычных артыкулах, непаўналетніх дзяцей у шэрагу выпадкаў адпраўлялі проста ў прытулак. Гэта адбылося з экс-журналісткай Ларысы Шчыраковай, якую затрымалі 6 снежня 22 году і абвінавацілі ў дыскрэдытацыі Беларусі. Яе сына Святаслава забралі ў прытулак. Амаль месяц падлетак прабыў у прытулку, пакуль ягоны бацька, які даўно жыве ў Расіі, збіраў дакументы для апекі над сынам. Іншым сваякам забраць Святаслава з прытулку не дазволілі. У верасні 20-го году затрымалі актывістку еўрапейскай Беларусі Алену Лазарчык і ў той жа дзень забралі са школы ў прытулак яе 6гадовага сына. Калі жанчыну вызвалілі, яна спрабавала забраць дзіця. Аддалі толькі тады, калі перад прытулкам сабраўся цэлы натоўп. Аднак Алену зноў затрымалі 30 снежня 21 году і асудзілі на 8 гадоў калоніі. Апеку над яе сынам аформіла старэйшая дачка. У падобную сітуацыю трапіла керамістка Наталья Карнеева. Жанчыну затрымалі ў жніўні 22 году за ўдзел у пратэставых маршах. На той момант дачцэ Наталі Богдане было 10 гадоў. Товарищ из Губовика позвонил в службу и сказал такую фразу, что вот мы пришли по такой-то разнарядке за такой-то гражданкой. У нее несовершеннолетняя дочка, но у нее дома притон, валяются бутылки, что-то вообще там происходит, и она явно пьяная. Надо принять меры, займитесь ребенком, потому что он находится в социально опасном положении. И я, когда повернулась, я ему сказала, что зачем вы так сказали, я, если надо, могу подышать в трубочку, что я трезвая. Вообще не пьем мы, даже на праздники редко. Он посмотрел мне в глаза и говорит, а не надо, достаточно всего того, что я сказал. И в тот момент я поняла, что за ребенком тоже приедут. В той дзень дачка Натальи Богдана гостявала у сяброўкі. Первое, что полезло в голову, это что-то с родителями случилось, может, авария. Вот именно авария у меня почему-то вкрутилась в голове. И только потом я начала думать, а вдруг задержали, потому что, зная то, что мы ходили на митинги, вполне могли. Где мама, мне объяснили, наверное, через неделю, как раз, когда пустили кого-то со мной встретиться. Страшно было, одиноко было, ничего не понятно. Я плакала по маме, и все. Богдана провела ў прытулку 2,5 месяцы. Апеку над дзяўчынкай урэшце ўдалося аформіць былому мужу Натальи. У нас получается такая система, что если бы ее сразу отдали родственникам, то родственники бы уже спокойно оформляли опеку. А так ее отдали в приют. И из приюта изъять немножко более длинная история. И вот пока родственники проходили там все эти этапы, собирали кучу бумажек, кучу справок, даже о том, что дети не болеют там СПИДом, прайшло 2,5 месяца. Сама сістэма пастаноўкі ў сацыяльна небяспечнае становішча з'явілася ў Беларусі з прыняццём у 2006 годзе дэкрэту Лукашэнкі. Ён называўся аб дадатковых мерах па дзяржаўнай абароне дзяцей у праблемных сем'ях. Дэкрэт упершыню даў права камісіям па справах непаўналетніх пры выканкамах адбіраць у бацькоў дзяцей без рашэння суду. А менавіта тых непаўналетніх, якія знаходзяцца ў сацыяльна небяспечным становішчы і, як вынік, маюць патрэбу ў дзяржаўнай падтрымцы.
што насамрэч дэкрэт нумар 18 ён быў на 10, там, 12, 15 год, магчыма, і неблагім інструментам. І калі казаць пра практыку яго прымянення, гэта бадай, што быў адзіны натуральна нармальны, добра скамплектаваны выпадак, калі ўзаемадзейнічалі установы аховы здароўя, установы сацыяльнай абароны і установы адукацыі. То бок насамрэч рэальна выяўляліся выпадкі, калі дзеці былі ў небяспечным становішчы, але з падзеямі 2020 года улада яна задзейнічала ўсе магчымыя рычагі так званыя для таго, каб знішчаць, забараняць усякае інакшмысленне ў нашай краіне. І я, напрыклад, асабіста прайшла таксама праз ціск у 2020 годзе, што я могла быць, маю сям'ю, мяне хацелі са старэйшым сынам паставіць у высоты СОП, таму што я мела ў 2020 годзе пазіцыю грамадскую і пазіцыю палітычную, якая адрозніваецца ад прынятай, якую б хацела мець на той і на сённяшні момант дзяржава. Тренд на ўзмацненне жорсткасці крытэрыяў сацыяльна небяспечнага становішча пачаўся ў 2021 годзе. Тады пастановы Савету міністраў у лік паказчыкаў увайшла адсутнасць рэгістрацыі дзіцяці па месцы жыхарства. Апошні раз чыноўнікі браліся за змяненне палажэнняў сацыяльна небяспечнага становішча ў 2023 годзе і дадалі новую падставу для пастаноўкі на ўлік. Калі бацькі, абое або адзін з іх, хто выхоўвае дзіця, не працуюць больш за 3 месяцы. Юрысты сервісу Legal Hub Help падкрэсліваюць, што такое новаўвядзенне можа стаць магутным рычагом ціску на бацькоў, нязгодных з дзяржаўнай палітыкай. Яны не могуць уладкавацца на працу з прычыны ўдзелу ў пратэстах сваёй палітычнай пазіцыі. Былая палітзняволеная Наталья Корнеева расказвае, як паводзілі сябе супрацоўнікі адпаведнай дзяржаўнай камісіі. Приходили со школы, смотрели условия, в каких проживает ребенок, но директор школы, в которой Богдана учится, которая сдала Богдану в приют собственноручно, она пришла лично проверить мою квартиру и написала такой отзыв, что мне после этого позвонили из администрации и говорят: Наталья Владимировна, вы понимаете, что мы по этому отзыву вам не можем вернуть ребенка? Я говорю: как так? Что она там написала? Где она там написала? А она внизу приписала своей рукой, что условия, что у нас притон и так далее. И вот специалист из администрации, который занимается рассмотрением всех этих дел, она говорит: давайте я сама приду к вам, проверю ваши условия проживания. Я говорю: давайте хоть сейчас, хоть когда вам удобно. Он говорит: сегодня уже нет, давайте завтра. И она пришла, посмотрела и говорит: я не понимаю, почему она такое написала, потому что у вас нормальная квартира, у вас все нормально. И она сама заполнила бланк осмотра жилищных условий. На тот момент я уже оплатила за содержание Богданы в приюте и большую часть алименты за содержание ее у опекуна. Это было порядка 1500, и потом еще доплатила. В общей массе у меня вот вышло 1900 белорусских рублей. Я заплатила за то, чтобы вернуть ребенка. Пастаноўка сям'і ў сацыяльна небяспечнае становішча стала адной з прычын, чаму Наталья разам з дачкой прыняла рашэнне з'ехаць з Беларусі. Цяпер сям'я жыве ў Вільні. Юрысты сервісу Legal Hub Help расказваюць, што пытанне пастаноўкі дзяцей у сацыяльна небяспечнае становішча адны з самых папулярных на іх платформе. Яны прыходзяць да высновы, што нагодай для пастаноўкі на ўлік як сацыяльна небяспечных можа быць усё, што заўгодна, і прыводзяць канкрэтныя выпадкі, з якімі да іх звярталіся сем'і. Так, напрыклад, сацыяльнае расследаванне было распачата з прычыны асаблівасцяў харчавання сям'і. Яны былі вегетарыянцамі. Нібыта таму дзіця не даедала. Іншая ж сям'я вырашыла адмовіцца ад школьнага харчавання з прычыны таго, што і бацькі, і дзіця веганы. Адміністрацыя школы стала пагражаць, што пачне сацыяльнае расследаванне.
У адной сям'і сацыяльныя супрацоўнікі прычапіліся, чаму ў лядоўні няма ёгуртаў, і неважна, што дзіця папросту не есць малочных прадуктаў. Яны кажуць, ёгурт мусіць быць, інакш забяром дзіця. Я думаю, что это особистое меркование и особистая интерпретация тых комиссий альбо адзінага чалавека в комиссии, які нейкім чынам спалохаўся. А вот это дзіцё, там, яны яму там мяса не даюць, и оно зараз там загіне, а што са мной будзе? Справа ў тым, што мы не маем ні аднаго судовага прэцэдэнта ў гэтай справе, то есть у этой тэме. Тое, што яны думалі, што гэта пагражае здароўю дзіцяці, думаць можна ўсё, што заўгодна. Трэба глядзець, што паказваюць медыцынскія аналізы і які стан здароўя дзіцяці. І калі педыятр, а можа там не адзін педыятр, нават кансіліум павінен быць створаны, яны рэальна фіксуюць, што дзіцю яно не дабірае масу цела, што ў дзіцяці ёсць праблемы са здароўем, там дыягназы ёсць. І это звязана з харчаваннем, яны даюць рэкамендацыі бацькам, што вось трэба рабіць так, так і так. Нярэдка падставай для пачатку сацыяльнага расследавання становяцца учынкі падлеткаў, кажуць юрысты Legal Hub Help. Так, напрыклад, дзіця пасварылася з бацькамі і пайшло з дому. Дарослыя звярнуліся ў міліцыю. Тыя хутка знайшлі дзяўчынку, але пачалі сацыяльнае расследаванне, якое прывяло да пастаноўкі ў сацыяльна небяспечнае становішча. Такія адзінкавыя ўчынкі дзяцей даволі часта становяцца падставай для пачатку працэдуры, зазначаюць юрысты. Таксама ёсць тэндэнцыя, што пагражаюць ставіць на ўлік сем'і, чые дзеці ў летнія канікулы не наведваюць дзіцячы садок. Юрыстам сервісу Legal Hub Help вядома пра выпадкі, калі бацькі не пагаджаліся са статусам сацыяльна небяспечнага становішча і падавалі скаргу ў адміністрацыю раёну. Пасля гэтага дзяржаўныя органы пачыналі ціск на сям'ю, пагражалі звальненнем з працы, калі тыя не забяруць скаргу. Зняць сям'ю з сацыяльна небяспечнага ўліку магчыма толькі пры ўмове, калі будуць ліквідаваныя прычыны пастаноўкі на ўлік. Бацькі суразмоўцы свабоды зазначаюць, што статус сацыяльна небяспечнага становішча для сям'і можна параўнаць з прысудам. Сем'і застаюцца пад пільным кантролем і найменшая нагода можа пацягнуць за сабой чарговае сацыяльнае расследаванне і адпаведныя наступствы. Сем'і не раз скардзіліся юрыстам сервісу Legal Hub Help, што пра пастаноўку на ўлік адразу паведамляюць па месцы працы. І гэта нясе пэўныя рэпутацыйныя рызыкі. Сёлета ў Беларусі ў сацыяльна небяспечным становішчы знаходзіцца больш за 23 000 дзяцей. Для параўнання, год назад такіх было больш за 19 000.